Чатыры сучасных мастака ў асобных праектах паказваюць зусім розныя графічныя творы. Іх аб'ядноўвае толькі тэматыка – зафіксаваць адзіноту, але ў той жа момант і унікальнасць быцця чалавека. У вобразах і думках сучаснікаў пракладваецца своеасаблівы маршрут. Галоўнае тут разважанне. У першую чаргу разважае сам куратор. Художники здесь, я немножко эгоистично, может быть, поступила, это мой инструмент. Я как фокусник жонглирую вот этими жемчужинами и разными драгоценностями, художественными, конечно, такая аллегория. Проект рождался именно в моей голове, в моем нутро. Я поняла, что я хочу показать. Поэтому отбор был уже на этапе отбора. Мне было не так сложно ориентироваться, потому что я знакома с их творчеством. Тут мікс афортаў і серый твораў. Кожны з аўтараў па-рознаму спасцігае сябе. Марына Мароз, напрыклад, праз рэлігійны экзістэнцыяналізм. Яна распавядае пра ахвяру Хрыста на карысць чалавецтва. І творы зрабіла спецыяльна для праекта ў тэхніцы мецатынта. Она их раскрывает особым образом, вплетая сюда и реминисценции с некими дохристианскими элементами. Мы видим древнеримские мозаики с отсылкой к страстям Христовым. Марина и я вместе с ней посредством веры пытается исследовать себя. Что есть человек в аспекте веры, религиозной, именно христианской веры. Кожны творца паразважаў над агульнай тэмай, але адказы на пытанні тут дакладна ніхто не знойдзе. А паспрабаваць ва ўсім разабрацца самому можна да 7 жніўня.